Я пачынаю з такога вельмі цікавага верша, які вот, напісала Данута Вавіла, такая ёсць польская паэтэса. Я вам прачытаю трошачкі па-польску, а пасля па-беларуску. Пасля буду па-беларуску чытаць, таму што зацягнецца вельмі. Вось. Называецца «Шыбка». Я думаю, тот, хто ў школу ходзіць, то это вспомнит, а хто такую сітуацыю, хто ў садок ходзіць, таксама такую сітуацыю вспомнит. «Шыбка». Szybko zbudź się, szybko wstawaj, szybko, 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 stygnie kawa, szybko zęby myj i ręce, szybko światło gaś w łazience, szybko tata na nas czeka, szybko tramwaj nam ucieka, szybko, szybko, bez hałasu, szybko, szybko, nie ma czasu. Ну, зразумела, што ёсць, так? Так. Зразумела? Ну, добра, цяпер па-беларуску буду чытаць. Хутка, хутка ўставай, хутка ў ванную давай, хутка мыйся, чысці зубкі, хутка ў кухню, кава ў кубку, хутка тату даганяй, хутка ўпусці наш трамвай, хутка не пярэч дарма, хутка часу ў нас няма. Часу ні на што няма. Я па лужах бы, ой, паўдня бегаў, ці даўжэй, і марозіва лізаў, на машыны пазіраў, і сачыў, як скачуць жабкі, як з хмары спадаюць крапкі. У ванне зладзіў бы заплыў, дзе бы матылькоў лавіў. Кулічы лапіў бы, ляпіў бы з бруду, не спяшайся, а нікуды. Я рабіў бы ўсё паволі, але гэта мне дазволяць. Вот такі верш.